20 гадоў таму ў сцянах гэтага будынка размяшчалася прадпрыемства па выпуску брэндавага спартыўнага абутку. Але з-за фінансавых цяжкасцей яго ліквідавалі. Буйная абутковая кампанія «Інвестар» за одну базавую выкупіла будынак, набыла абсталяванне у папярэдняга ўласніка і рэаніміравала вытворчасць. Праца по вырабу абутку спецыфічная, таму усе кваліфікаваныя кадры вярнуліся ў цэхі. Раскройшчык скуры вышэйшага разраду Наталья Станкевич гаворыць: знайсці працу ў маленькім горадзе складана, таму на фабрыку вярнулася з задавальненнем. 20 лет отработали, потом были трудности, но переводом нас перевели сюда. Немножко мы понервничали, сидели дома некоторое время, но, слава богу, работаем. Прадпрыемства сёння робіць акцэнт на спартыўным, хатнім і рабочым абутку. Прадукцыя не ляжыць на складах, а ідзе ў гандлёвыя сеткі не толькі суседніх краін, але і Амерыкі. Сёння на фабрыцы занятыя 300 чалавек, 90% работнікаў – жанчыны. Набываецца новае абсталяванне, таму штат плануюць павялічваць. Каб пазбегнуць дэфіцыту кадраў, тут практыкуюць і перанавучанне. Планируем буквально в течение февраля месяца дополнительно создать 25-30 рабочих мест. Конечно, если бы мы смогли набрать квалифицированных швей, мы бы дополнительно смогли бы создать более 60 рабочих мест. То есть мы бы швейные потоки, которые у нас работают, мы бы загрузили в 2 смены. Пытанні працаўладкавання аднолькава хвалююць і вяскоўцаў, і гараджан. Садзейнічанне легальнай занятасці паводле дэкрэта прадугледжана на ўсіх узроўнях. Ключавая роля адведзена мясцовым органам улады, а да кожнага суіскальніка індывідуальны падыход, зыходзячы з жыццёвых сітуацый. Вікторыя Патоні, Аліса Грыгарчук, Міклай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».